Номер 260. Прыйдзі, мы Цябе чакаем, прыйдзі, так як новага дня святло, і прыйдзі, і няхай будзе радасць Духа Святога Твайго. Прыйдзі, мы Цябе чакаем, прыйдзі, так як новага дня святло, і прыйдзі, і няхай будзе радасць Духа Святога Твайго. Прыйдзі, мы Цябе чакаем, прыйдзі, так як новага дня святло, вечарам прыйдзі, і няхай будзе радасць Духа Святога Твайго. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Пан з вамі. І з Духам Тваім. Вітай, святая Маці, Ты нарадзіла Валадара, які кіруе небам і зямлёю на векі вечныя. У Касцёле сёння ўспамінаем Найсвяцейшую Панну Марыю, успамогу хрысціянаў. Кожны з нас патрабуе Божай дапамогі ў нашым жыцці, каб мы імкнуліся ў першай чарзе шукаць Пана Езуса. І гэты тэстамент, які Езус Хрыстос астаўляе Марыі пад крыжом: «Вось маці твая, вось сын твой», з'яўляецца для нас вялікай надзеяй, што Марыя сапраўды хоча нам дапамагаць, як успамога нашага хрысціянскага жыцця. Але ці мы ўмеем прыняць дапамогу Божую? Гэтую святую імшу спраўуем за ўсіх інтэнцый, якія былі прачытаныя, да Божай міласэрнасці, каб ва ўсім збылася святая воля Божая. Перапросім за нашыя грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне. Паслання святога апостала Якуба. Не наракайце, браты, адзін на аднаго, каб не быць асуджанымі. Вось Суддзя стаіць пры дзвярах. За прыклад цярплівасці і велікадушнасці да тых вазьміце прарокаў, якія прамаўлялі ад імя Пана. Вось мы называем шчаслівымі тых, хто выцерпеў. Вы чулі пра цярплівасць Ёва і бачылі яго канчатковую ўзнагароду ад Пана, бо Пан шматміласцівы і літасцівы. Але перадусім, браты мае, не кляніцеся ні небам, ні зямлёю, ці якою іншаю клятваю. Няхай жа ваша «так» будзе так, а ваша «не» будзе не, каб вам не патрапіць пад асуджэнне. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Міласэрны ёсць Пан і ласкавы. Міласэрны ёсць Пан і ласкавы. Благаславі, душа мая, Пана, і ўсё нутро маё імя Яго святое. Благаславі, душа мая, Пана, і не забывай пра ўсе Яго дабрадзействы. Міласэрны ёсць Пан і ласкавы. Ён адпускае ўсе беззаконні твае і вылечвае ўсе твае хваробы. Ён жыццё тваё ратуе ад загубы, літасцю і міласэрнасцю та цябе карануе. Міласэрны ёсць Пан і ласкавы. Міласэрны ёсць Пан і ласкавы, доўгацярплівы і шматміласцівы, не злуецца вечна і не палае гневам навекі. Міласэрны ёсць Пан і ласкавы. Бо як высока ўзносіцца неба над зямлёю, настолькі вялікая міласэрнасць Пана да тых, хто Яго баіцца. Як далёка ўсход ад захаду, так аддаліў ад нас Ён нашыя правіны. Міласэрны ёсць Пан і ласкавы. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Словы Твае, Пане, гэта праўда, асвяці нас у праўдзе. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Марка. Хвала Табе, Пане. У той час Езус прыйшоў у межы Юдэі за Іарданам, і зноў збіраліся да Яго людзі, і Ён паводле свайго звычаю зноў навучаў іх. Тады падышлі да Езуса фарысеі і, выпрабоўваючы Яго, спыталіся, ці дазволена мужу разводзіцца з жонкаю. Ён сказаў ім у адказ: «Што наказаў вам Майсей?» Яны сказалі: «Майсей дазволіў пісаць разводны ліст і разводзіцца». А Езус сказаў ім у адказ: «Дзеля жорсткасці сэрца вашага Ён напісаў вам гэтую запаведзь, бо на пачатку стварэння Бог стварыў іх мужчынам і жанчынай. Таму пакіне мужчына бацьку свайго і маці сваю, і злучыцца са сваёй жонкаю, і будуць двое адным целам, так што яны ўжо не двое, але адно цела. Таму тое, што Бог злучыў, чалавек няхай не разлучае». У доме вучні зноў спыталіся ў яго пра гэта. Ён сказаў ім: «Хто развядзецца з жонкаю сваёю і ажэніцца з іншай, той чыніць распусту ў дачыненні да яе. І калі жонка развядзецца з мужам сваім і выйдзе за іншага, чыніць распусту». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Трываем, браты і сёстры, пры першым чытанні паслання святога Якуба апостала. Не накарайце, браты, адзін на аднаго, не наракайце, браты, адзін на аднаго, каб не быць асуджаным. Вельмі моцнае слова, у чым гэтае нараканне можа быць адзін на аднаго, не толькі адзін на аднаго, бо гэтым нараканнем чалавек уносіцца ганарлівасцю сэрца. Бо гэта таксама з'яўляецца вельмі цяжкім грахом, бо калі я наракаю на кагосьці, то я вельмі альбо хачу сказаць, што можа я лепей бы паступіў, можа бы я бы лепшым быў бы чалавекам на гэтай пасадзе, чым гэты хтосьці, хто займае гэту пасаду. Можа, я наракаю, таму што самому мне не хочацца нічога рабіць, а мне легче, прасцей наракаць, казаць, што ён таксама нічога не робіць, а выконвае ўжо шмат працы. Ёсць розныя ж тысячы прычын нашага наракання. Можа, наракаю таму, што я хачу закрыць свае шматлікія якісь правіны, недацягня, тое, што я умею рабіць, што лянюся і так далей, і так далей, і так далей. Браты і сёстры, гэтым нараканнем таксама мы можам кагосьці прыніжаць, каб сябе ўзвялічваць. Можа, нам вельмі добра лепей наракаць на таго, хто штосьці робіць, чым самому пробаваць зрабіць. Бо хтосьці зрабіў якуюсь памарку, гэта пасловіца вельмі прыгожая. Не мыліцца той у жыцці, хто нічога не робіць. Калі сидзіш на месцы, ты, напэўна, не мылішся. Табе толькі сядзець, узірацца і наракаць, што хтосьці дзесьці якуюсь памарку зрабіў, што хтосьці дзесьці не так паступіў, што хтосьці дзесьці мяне не разумее, што ён таксама пакрыўдзіў кагосьці. Можа, пакрыўдзіў, можа, так выйшла. Ён, можа, не хацеў, можа, меў добры намер, але выйшла часамі, не мог прагледзець да канца. Можа, таксама і ў гэтым віна ў яго есть, але чаго я маю крытыкаваць за гэта? Такім сваім нараканнем я хачу узвысіцца, хачу, можа, сказаць, што я мацнейшы, што я сильнейшы, што я умею, ведаю, як рабіць, а часамі не хачу датронуцца пальцам да нічога. Ёсць часамі такая праграма, хіба на польскім тэлебачанні калісьці глядзеў, на амерыканскім зусім, не знаю, ці на рускім языке таксама ідзе, што сядзяць перад тэлевізарам якісь там людзі, грызуць чыпсы, запіваюць кока-колай і крытыкуюць всё подряд. І яшчэ пра іх там здымаюць праграмы, які так всё крытыкуюць. І шмат папулярная праграма. Шмат папулярная. Чаго яны вучаць гэтай праграмы? Ну, каб чалавек таксама умеў скрытыкаваць штосьці, на штосьці наракаць. А яны там сядзяць, пры касці ўжо шмат мяса маюць, ім добра, і нічога не робяць пры сабе, нічога не працуюць, толькі наракаюць, крытыкуюць усё жыццё вакруг, а свайго жыцця не могуць, не хочуць взяць у рукі. Чалавек наракае, бо яму цяжка взяць сваё жыццё ў рукі. Не наракайце, браты, адзін на аднаго, каб не быць асуджанымі, бо суддзя стаіць пры дзвярах. За прыклад цярплівасці і велікадушнасці, браты, вазьміце прарокаў, якія прамаўлялі ад імя Пана. За прыклад цярплівасці і велікадушнасці, браты, вазьміце прарокаў, якія прамаўлялі ад імя Пана. Сапраўды, ці лёгка быць прарокам? Не. Прарокам было, чытаем в Старым Завеце, быць вельмі цяжка. Это незвычайна, што это добра быць прарокам, праказваць вперед всё, прадказваць. Не, браты і сёстры. любіў. Таму што прарокі гаварылі праўду, попробуйте говорить им правду по черте. Вас будут кахаць? Нет, начнете отворачиваться. Бо праўду ніхто не хоча прыняць. Нам бы хацелася прыняць тое, што мы хочам пачуць. А калі скажуць праўду, што штосьці рабілі не так, то это уже не так. Вось мы называем шчаслівымі тых, хто выцерпеў. Вы чулі пра цярплівасць Ёвы і бачылі яго канчатковую ўзнагароду ад Пана, бо Пан шмат літасцівы і літасцівы. Глядзіце, ёсць тут такія прарокі і ёсць прыклад Ёвы. Чаму? Прыклад Ёвы мы вельмі добра ведаем, што имел усё, Бог яго ўсё забірае. Бог усё забірае. Што праяўляецца в этом? Пакора Ёвы, а яшчэ больш, браты і сёстры, тут трэба глядзець на літасцівасць і міласэрнасць Пана Бога. Літасцівасць і міласэрнасць Пана Бога. Бо той, хто перажывае і вытрымлівае якоесьці выпрабаванне, Панам Богам праяўляецца для чалавека літасцівасць, што Ёва ўсё страціў, чым Бог яму дасць больш дзяцей, больш сясцёр, больш быдла, жывёлы, зямлі і так далей, і так далей, і так далей. Але таксама міласэрнасць. Міласэрнасць Божая, яна тое, што Бог прабачыў тое, што ў сэрцы гэтага чалавека дзесь там можа зрадзілася глыбока, але ён гэтага не паказаў. Это і ёсць міласэрнасць Пана Бога. Яна праяўляецца ў гэтым. І тут прыклад вельмі прыгожы. Вот чалавек, які не наракаў на Пана Бога, а вытрымаў усе выпрабаванні. Але перадусім, браты мае, не кляніцеся ні на неба, ні на зямлю, ці якую іншую клятву. Няхай жа вашая «так» будзе так, а вашае «не» будзе не, каб вам не патрапіць пад асуджэнне. Вельмі моцнае слова, раздзел у Святом Пісанні, у пасланні святого Якуба тлумачыцца, чаму нельзя клясціся. Ну, то есть, не пакляніцеся, што так было, нельзя клясціся. Чаму? Бо калі я гавару, што так, то маё слова это і можа маць сваю праўду. Потому что маё клясціся этой праўдай. А калі я гавару падманам, то гэта і так усплыве. Это і так выйдзе. И надолго не может плавать. Не буду говорить этой пословицы, что книгу пытался сказать, але не хватает. Заўжды тое, што дрэннае, усплыве нам наверх. Як глыбока его не копай, як глыбока ці не нырай. Все равно будзе сверху плавать, і ты бачыш, што падман ёсць падман. Гэтае слово вельмі важна. Няхай вашае «так» будзе так, а вашае «не» будзе не. А перадусім, браты мае, не кляніцеся ні на неба, ні на зямлю, ці якую іншую клятву. Няма. Нельзя клясціся. Это праяўляецца. Говорят, браты і сёстры. Бо калі гаворыш праўду, яна праявіцца сама сабе. Так я прачытаў у каментарыях сённяшняга гэтага урыўка. Там канкрэтна напісана, бо праўда это уже есть правда. Потому что это не клясціся. А если не правда, то она это будет неправдой. Потому что так само не клясціся. Просім, каб мы умелі у нашай пакоры прыняць праўду аб тым, што Ісус Хрыстос з мёртвых паўстаў, і аб тым, што небавам вернецца, каб таксама ад нас разлічыць наше жыцця, калі мы заслужым забраць у Валадарства Нябеснае. Амэн. За Бога, які праз заслугі Езуса Хрыста захаваў Найсвяцейшую Панну Марыю ад усялякага граху, узнясём нашы супольныя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб ён наследаваў пісаваную маці ў пакорным служэнні Богу і бліжнім. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб, дзякуючы заступніцтву Марыі, ён абвяшчаў свету Езуса Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх людзей, каб яны жылі ў сапраўдным спакоі і еднасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за цяжарных жанчын, каб яны радаваліся асаблівай апецы Беззаганнай Панны, Маці Збаўцы, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай Эўхарыстыі, каб мы ахвотна аддаліся мацярынскай апецы Маці Божай. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божай міласэрнасці і Богу міласэрнаму прадстаўляем усе тыя інтэнцыі, якія ставяцца святая Імша, каб паўсюль збылася святая воля Божая. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, які праз заслугі Твайго Сына адарыў Марыю прывілеем беззаганнага зачацця, выслухай нашы малітвы і ўчыні, каб праз яе заступніцтва мы сталі ўдзельнікамі вечнага жыцця. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Кроў і вада, што пралілася з сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці да нас, Табе давяраем. Кроў і вада, што пралілася з сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці да нас, Табе давяраем. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Прымі, просім Цябе, Пане, малітвы і ахвяры Твайго народа, якія ён Табе прыносіць, каб праз заступніцтва Найсвяцейшай Марыі, Маці Твайго Сына, сталі дзейснымі малітвы і былі выслуханыя просьбы кожнага чалавека. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Дзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, і каб мы аддавалі Табе належную хвалу, благаслаўлялі Цябе і праслаўлялі, аддаючы пашану Найсвяцейшай Марыі, заступніцы памогі хрысціянаў заўсёды Цябе. Яна праз дзеянне Духа Святога зачала Твайго адзінароднага Сына і, захоўваючы хвалу дзявоцтва, дала свету спрадвечнае святло Езуса Хрыста, нашага Пана. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучаліся да іх разам з імі, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары красою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягания. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i chleb zbawienia, dziękuję, że uczynił nas godnymi stajać перад Тобою i służyć Tobie. Покорно молим Ciebie, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў в адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Атрымалі мы Духа Святога, які нас учыніў дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: «Ойча наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над нами. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі. Баранак Божы. Вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста. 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 Молімся. Ласкавы Божа, мы прынялі эўхарыстычны пасілак у дзень успаміну Найсвяцейшай Панны Марыі, успамогі хрысціянам. Учыні, каб мы верна ішлі за яе прыкладам і аддана служылі справе нашага адкуплення праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць пакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Слава Святейшего Сына и Отца. Якія ў нядзелю гэтую першы раз прымуць Пана Езуса да свайго сэрца ў постаці эўхарыстычнай, а таксама за іх бацькоў, каб дапамагалі дзецям трываць пры Езусе Хрысце, Маці Найсвяцейшая, успамога хрысціянаў, няхай імі апякуецца ў дарозе да святасцяў. Кір'е элейсон, Хрысце элейсон, Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас, Ойча з неба Божа, змілуйся над намі, Сыне Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі, Духу Святы Божа, змілуйся над намі, Святая Тройца Адзіны Божа, змілуйся над намі, Святая Марыя, маліся за нас, Святая Багародзіца, маліся за нас, Святая Панна над паннамі, маліся за нас, Маці Хрыстова, маліся за нас, Маці Касцёла, маліся за нас, Маці міласэрнасці, маліся за нас, Маці ласкі Божай, маліся за нас, Маці надзеі, маліся за нас, Маці Прачыстая, маліся за нас, Маці беззаконная, маліся за нас, Маці непарушная, маліся за нас, Маці нявінная, маліся за нас, Маці наймілейшая, маліся за нас, Маці найцудоўнейшая, маліся за нас, Маці добрай рады, маліся за нас, Маці Збавіцеля, маліся за нас, Маці Збавіцеля, маліся за нас, Панна наймудрейшая, маліся за нас, Панна хвалы годная, маліся за нас, Панна праслаўлёная, маліся за нас, Панна магутная, маліся за нас, Панна ласкавая, маліся за нас. Панна верная, маліся за нас, люстра справядлівасці, маліся за нас, сталіца мудрасці, маліся за нас, прычына нашай радасці, маліся за нас, святыня духоўная, маліся за нас, святыня слаўная пабожнасці, маліся за нас, святыня хвалебная, маліся за нас, ружа містычная, маліся за нас, вежа Давідава, маліся за нас, вежа з косці слановай, маліся за нас, залаты доме, маліся за нас, каўчэг запавету, маліся за нас, брама нябесная, маліся за нас, зорка ранішняя, маліся за нас, аздараўленне хворых, маліся за нас, прытулак грэшных, маліся за нас, палёгка мігрантаў, маліся за нас, суцяшальніца засмучаных, маліся за нас, успамога хрысціянаў, маліся за нас, каралева анёлаў, маліся за нас, каралева патрыярхаў. Каралева мучанікаў, маліся за нас. Каралева веравызнаўцаў, маліся за нас. Каралева паннаў, маліся за нас. Каралева ўсіх святых, маліся за нас. Каралева без граху першароднага зачатая, маліся за нас. Каралева ў неба ўзятая, маліся за нас. Каралева Ружанца святога, маліся за нас. Каралева сем'яў, маліся за нас. Каралева супакою, маліся за нас. Каралева Беларусі, маліся за нас. Каралева ўсяго свету, маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, Змілуйся над намі. Маліся за нас, святая Багародзіца. Каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам Словам Тваім цешыцца трывалым здароўем душы і цела, і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Усіх інтэнцый святога Айца Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Памятай, о Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здарылася, каб пакінула таго, хто да Цябе ўцякае, Цябе на дапамогу кліча, Тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны да Цябе, о Панна над паннамі і Маці нашай, імкнуся, да Цябе прыходжу, перад Табою грэшны плачучы стаю. О Маці Слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Дух Святы кіруе жыццём Касцёла, Ён душа Касцёла, умацоўвае нас у веры і вядзе да святасці. Каб мы праз жыццё ў веры, асабліва праз дзейсную любоў да бліжняга, давалі сведчанне аб Хрысце. Дух Святы — гэта першы дар Хрыста для вернікаў, каб яны ўжо больш не жылі для сябе, але для таго, хто за нас памёр і ўваскрос. Просім Езуса, прысутнага сярод нас у Найсвяцейшым Сакраманце, каб адкрыў наша сэрца на дзеянне Духа Святога. Прыйдзі, Дух Святы, напоўні сэрца сваіх верных і распалі ў іх агонь Тваёй любові. Спашлі Духа Твайго, і ўзнікне жыццё, і адновіш аблічча зямлі. Молімся, Божа, Ты навучаеш сэрца вернікаў святлом Духа Святога. Дай нам тым жа Духу пазнаць праўду і заўсёды радавацца Яго суцяшэннем. Праз Хрыста, Пана нашага. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся. смерці, з ажыві нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Таямніцу сакрамэнта вызваляйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, Божа, новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святла веры прынясе. Богу вечнага ў Тройцы, праслаўленне і хвала і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Пане Божа, мы з верай вызнаём, што Езус Хрыстус, які нарадзіўся дзеля нас з Дзевы Марыі і быў замучаны на крыжы, прысутнічае ў Найсвяцейшым Сакраманце. Дазволь нам чэрпаць з гэтай Божай крыніцы плады вечнага збаўлення. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Заўсёды пахвалёны. Усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт. Усе.